Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Сёння гэта каманды цікаўных гімназістак з Гомеля, якія, акрамя вучобы, цікавяцца шмат чым. Паважаныя капітаны, вам слова. Калі ласка, Анастасія. Добрый день, я капитан команды «Перамога». Наша команда так называется, потому что мы любим перамагаць. И сегодня разом со мной гуляют Ганна и Диана. Мы представники установы адукации Гомельский дзяржаўны областный лицей. Дякую вам, Насточка. Ну а теперь давайте слухать слово другого капитана, Александры. Добрый день. Наша команда зовется «Поспех», и я спадзяюся, что «Поспех» будет с нами на протягу усёй гульні. Со мной сегодня Алина и Анастасия, и мы так само представники Гомельского дзяржаўнага областного лицея. Скажите, калі ласка, Александра, а ці толькі гамяльчане вучацца ў Гомельскім ліцэі? У Гомельскім ліцеі навучаюцца прадстаўнікі з розных рэгіёнаў. Напрыклад, я з Хойніцкага района. А з Хойніцкага района яшчэ і Діяна, так? Сёння у нас плячо да пляча, поспех і перамога. Дзяўчаткі, усяго вам найлепшага ў гэтай гульні і галоўнае атрымаць асалоду ад роднага беларускага слова. Шаноўныя дзяўчаты, каб спрэчныя моманты не завялі нас умоўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, мовазнавец, выкладчык беларускай мовы і літаратуры, пісьменнік Святаслаў Крупенька. Прывітанне, шаноўныя удзельнікі нашай чарговай гульні віктарыны. Вітаю шчыра вас, дарагія тэлегледачы, усіх, каму даспадобы наша перадача, хто ў чарговы раз прагне далучыцца да моўных скарбаў. Сённяшнім гульцам зычу трапных адказаў, пасобку і ў грамадзе разам, а таксама прыязных усмешак і добрага настрою. А роднае слова хай гучыць адмыслова. Дзякуй вялікі, шаноўны Святаслаў. Мы пачынаем наш першы этап. Прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» гульцы шукаюць адказы на слайд пытання. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. 5 секунд на роздум у гульцоў і падказка. Схема слова і адна ці дзве літары ў ёй. Паважаныя удзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Няправільны адказ будзе пазначаны вось гэтак. Каманда, што адкажа правільна першай, атрымае 2 балы. Такім чынам, прыгадваем. Капітаны, руку на кнопку. Увага на экраны. Што гэта? І першай была Настя. Разам з дзяўчатамі падумайце 5 секунд, вырашце, хто адкажа. Мы параіліся і вырашылі, што адкажа Диана. Диана, калі ласка. Мы параіліся і вырашылі, што гэта хлеў. Сапраўды так. Першыя 2 балы камандзе «Перамога». Капітаны, не маруйце, руку на кнопку. Наступны слайд. І зноў націснула першай Настя. 5 секунд на роздум. Што ж гэта за кветачка такая? Настя, хто адкажа? Ганна. Наша команда лічыць, што гэта півоня. Бездакорна, цудоўна, апладысменты. Наступны слайд. І першай была Александра. Адкажа Аліна. Мы параіліся і вырашылі, што гэта будаўнік. Гэта сапраўды так. 2 балы у каманду «Поспех». Дзякуй. Наступны слайд. І тут Анастасія першая. Настя, хто адкажа? Я адкажу. Калі ласка. Мы параіліся і вырашылі, што гэта малюнак. Гэта сапраўды так.
А ў наступным заданні малюнка вы не ўбачыце, але літары будуць перад вамі. Пастаўце іх у належным парадку і назавіце слова. За правільны адказ 2 балы. Возьмеце падказку, заробіце толькі 1. Каманды адказваюць па чарзе. Пачынае каманда «Перамога». Калі ласка, літары на экран. Настя, вы ўжо падрыхтаваліся? Вось што значыць каманда «Перамога». Настя, хто адкажа? Ганна. Наша каманда лічыць, што гэта волат. Вы маеце рацыю, малайчына. Ну а цяпер слова будзе адгадваць цудоўная каманда «Поспех». Літары на экран. Александра, хто адкажа? Адказваць будзе Анастасія. Мы вырашылі, што гэта слова мэбля. Беспамылкова, цудоўны адказ. Выдатна, каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы 8 і 4. І гэта толькі пачатак. Ну а зараз мы пераходзім да наступнай гульні, перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны гульцы будуць перакладаць сказы з рускай мовы на беларускую. Удзельнік адной каманды будзе супрацьстаяць удзельніку другой. Кожны правільны адказ 2 балы. Першымі за перамогу паспрачаюцца Ганначка і Аліначка. Менавіта яны зараз пакладуць руку на кнопку. Я прачытаю сказ па-руску, а яны перакладуць на родную мову. Так хочется заглянуть в будущее. Першая была Ганначка. 5 секунд у вас ёсць. Так хочацца зазірнуць у будучыню. Гэта правільны адказ, малайчына. Вашы апладысменты. Ну а цяпер капітанская гульня Анастасия Александра. А вам хочу сделать необычное предложение. Тут Александра была першая. У вас, Александра, ёсць 5 секунд на роздум. Калі ласка. А вам хочу зрабіць незвычайную прапанову. Вы маеце рацыю, малайчына. У нас гуляюць Диана и Анастасия. Почему у вас такой задумчивый вид? Первая была Диана. Чаму у вас такі задуменны выгляд? Беспамылкова. Малайцы! Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паузу і паслухаем нашага эксперта Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, віншую вас з паспяховым пачаткам гульні. Даволі ўпэўнена справіліся з пытаннямі размінкі, і слайды адгадалі, і патрэбныя словы адшукалі. А сказамі для перакладу Алена хацела вас трохі заблытаць, але нічога ў яе не атрымалася. Справіліся годна. Словы «выгляд» і «погляд» вельмі блізкія па гучанні. Іх можна пераблытаць, а па-руску яны гучаць як «від» і «взгляд». І не трэба рабіць выгляд, што вы нічога не зразумелі. Усміхніцеся лепей сабе і суседу і наперад за перамогай. Як заўсёды дзякуем вам, шановны Святаслав, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад. 12-6 на карысць каманды «Перамога». Ну, а наперадзе эпізод «Тлумачым». Задача гэтай гульні – растлумачыць сэнс слоў рэдка ўжывальных і не толькі. З 3 варыянтаў, якія прапануюць нашы памочнікі, вы мусіце выбраць правільны. Зробіце гэта, залічыце на рахунак каманды 3 балы. Не атрымаецца, свой варыянт адказу паспрабуе даць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Пачынае каманда, якая пакуль набрала меншую колькасць балаў. Гэта каманда «Поспех», дзяўчаткі, слова «кавяла». Кавяла – гэта конная гаспадарчая павозка. Чалавек без пэўнага прыстанішча і заняткаў. Самаробны драўляны пратэз для нагі. Александра, падрыхтаваліся? Да, мы падрыхтаваліся. Хто
Хто адкажа? Адкажа Аліна. Мы думаем, што кавяла гэта конная гаспадарчая павозка. Шкада, аднак пакуль не знайшоўся правільны адказ. Анастасія, што думае каманда «Перамога»? Мы таксама параіліся і вырашылі, што адкажа Ганна. Ганначка, слухаем вас. Мы лічым, што гэта самаробны драўляны пратэз для нагі. Сапраўды так удалося вам падхапіць 3 балы. Вельмі добра. Наступнае слова для вас. Слова «лоўж». Лоўж – гэта галлё, скінутае ў кучу. Прыстасаванне для лоўлі рыбы. Пясчаны бераг ракі. Анастасія, якім будзе ваша рашэнне? Хто адкажа? Адкажу на гэта пытанне я, і мы параіліся і вырашылі, што лоўж гэта пясчаны бераг ракі. Так, абмяняліся няправільнымі адказамі, і ёсць добры шанс падхапіць 2 балы у цудоўнай каманды «Поспех». Паспрабуй адказаць Анастасія. Мы лічым, што лоўж гэта прыстасаванне для лоўлі рыбы. А вось і не знайшоўся ён правільны адказ. Лоўж гэта галлё, скінутае ў кучу. Цяпер вы гэта ведаеце. Наступнае слова для каманды «Поспех» – прыслоўе. Наўзахапкі. Наўзахапкі – гэта з абодвух бакоў. Стараючыся зрабіць што-небудзь першым. Пражэрліва, ненасытна. Александра, да якой высновы прыйшлі? Хто адкажа спачатку? Паспрабуй адказаць я. Наўзахапкі гэта з абодвух бакоў. Дзяўчаткі памыліліся, ну а цяпер паслухаем вашых саперніц з каманды «Перамога». Анастасія, хто адкажа? Адкажа Діяна. Мы вырашылі, што наўзахапкі гэта пражэрліва, ненасытна. І тут не знайшоўся правільны адказ. А між іншым, наўзахапкі гэта значыць стараючыся зрабіць што-небудзь першым. Цяпер вы гэта ведаеце. Наступнае слово для каманды «Перамога», і гэта таксама прыслоўе «засаб». Засаб – гэта запар, без перапынку. Без разбору. У першую чаргу. Настачка, хто адкажа? Адкажа Ганна. Ганна, калі ласка. Мы параіліся і вырашылі, што засаб гэта запар без перапынку. І гэта сапраўды так. Яна некалькі разоў засаб падзякавала. Вось вам прыклад ужывання гэтага прыслоўя. Наступнае слова ўжо назоўнік, і яно для каманды «Поспех». Слова «слімак». Слімак – гэта блін з тоўчанай бульбы. Муж, якога прынялі ў сям'ю жонкі. Гэта малюск, які мае ракавіну. Александра, якое ваше рашэнне? Будзе адказваць Анастасія. Настачка, слухаем вас. Слімак гэта малюск, які мае ракавіну. І гэта правільны адказ, выдатна. І апошняе слова гэтага конкурсу, яно для каманды «Перамога», слова «папіхіч». Папіхіч – гэта прылада, якой таўкуць што-небудзь. Чалавек, якім панукаюць. Хлеб, які страціў свежасць. Анастасія, якім будзе рашэнне каманды «Перамога»? Хто адкажа? Я адкажу, і мы вырашылі, што папіхіч гэта чалавек, якім панукаюць. Якога ўвесь час прыходзіцца падпіхваць. Дзякуй, малайчына. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасці, нагадаю гледачам, штотыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы. Ад тэлевіктарыны размаўляем па-беларуску. Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды «Поспех» 9 ачкоў. Каманда «Перамога» ў лідарах, у яе 20
20 балаў. Ну а мы пераходзім да наступнага этапу, ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў, Аляксандра. Вы бачыце 6 канвертаў, вырашыце з дзяўчатамі, які вы возьмеце. Мы вырашылі, мы выберем 4-й конверт. Паглядзім, што ў 4-м канверце, пачытайце ў голас. Для разбитого корыта. Вам знаёмы гэты выраз? Так, знаёмы. Ну і цудоўна. А цяпер паглядзім, які з 5 канвертаў выбера каманда «Перамога». Анастасія, якое ваше рашэнне? Мы выбираем першы конверт. Так, а што ж у першым? Не сёння, заўтра. Не сёння, заўтра. Вось такі варыянт. Шаноўныя капітаны, запішыце вашы выразы і паслухайце, што трэба зрабіць. На роздум у кожнай каманды будзе 30 секунд. За гэты час трэба растлумачыць сэнс выразу, скласці сказ з гэтым выразам і згадаць сінонім з беларускай або адпаведнік з рускай мовы. Усё зразумела? Працуйце! Ну што ж, каманды падрыхтаваліся, і я хачу паслухаць Аліну. Менавіта яна будзе першая адказваць. Мы лічым, што ля разбітага карыта гэта значыць застацца ні з чым. Абсалютна дакладна. Страціць увесь набытак. 3 балы вашы. Наступная Аляксандра, калі ласка, сказ. І засталіся яны ля разбітага карыта. Стары і старая у казцы Залатая рыбка. пра залатую рыбку. Добра, дзякую, малайчынка, яшчэ 3 балы вашы. І ўрэшце, Настачка, калі ласка, сінонімы або адпаведнікі. З рускай мовы мы падабралі сінонім у разбітага карыта, а беларускай мовы гэта сінонім застацца з носам. Выключна, малайчына, беларусы скажуць без штаноў, без ботаў. А расіяне на бабах. Малайцы, у гэтым конкурсе каманда «Поспех» набрала 9 балаў. Паслухаем адказ каманды «Перамога». Ганначка, які выраз быў у вас? Не сёння, заўтра. Мы думаем, што гэта значыць вельмі хутка, скора. У бліжэйшы час. Малайчына, 3 балы вашы. Насця, сказ. Ну, сказ мы придумали не сёння, заўтра прыедзе бацька. Добры, просты сказы, правільна, яшчэ 3 балы. І ўрэшце, Діяна, сінонімы або адпаведнікі. Мы вырашылі, што рускі адпаведнік гэта з мінуту на мінуту. Наш эксперт гаворыць, што можам прыняць такі варыянт. Дзякуй вам, Святаслаў Геннадзевіч, толькі з мінуты на мінуту гэта вельмі хутка, а не сёння, заўтра гэта даволі хутка, так? Дзякуй вам. Беларусы скажуць: не цяпер, дык у чацвер. Расіяне са дня на дзень. Малайчынкі, дзяўчаты, і ваша каманда таксама назапасіла ў гэтым конкурсе 9 балаў. Апладысменты. Дзякуй вам вялікі. Пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Шановныя гульцы, прачытаў некалі у Эдуарда Валасевіча такія радкі. Пагоніся за шчасцем казачным нібыта і можаш апынуцца ля разбітага карыта. Гэта значыць застацца ні з чым. Але тое не пра вас. Добра гуляеце, назапасілі шмат балаў і не сёння-заўтра, а гэта значыць ужо вельмі хутка нехта з вас атрымае перамогу. І адбудзецца гэта якраз сёння, літаральна праз некалькі хвілін. Я шчыра зычу вам ніколі не застацца ля разбітага карыта, а не сёння-заўтра спраўдзіць свае мары і спадзяванні ў жыцці.
А ў апошнім конкурсе жадаю поспеху. На рахунку команд 29 і 18 ачкоў. І мы пераходзім да апошняга этапу, цытуем. Задача гульцоў у конкурсе «Цытуем» простая – працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. У паэтычным заданні па магчымасці назваць аўтара. Пачынае каманда, што набрала пакуль меншую колькасць балаў. Гэта каманда «Поспех». Шаноўныя дзяўчаткі, для вас музычнае заданне. О, Беларусь, моя шыпшына, зялёны ліст, чырвоны цвет, у віхры дзікім не закінеш. Шаноўна Александра, я бачу, што ў вашай каманды ёсць адказ. Хто яго прапануе? Паспрабую адказаць я. Калі ласка, апошні радок. Чарнобылем не зарасцеш. І гэта правільны адказ. Малайчына. Музыку напісаў Валерый Шмат, а словы Уладзімір Дубоўка. Песню «О, Беларусь, моя шыпшына» выканала арт-група «Беларусы». Дзякуй вам вялікі. Ну а цяпер музычнае заданне для каманды «Перамога». Люблю наш край, сторонку эту, где я родилась, росла, где пеший рост познала счастье, слезу недоли пролила, где пеший рост познала счастье, слезу недоли пролила. Люблю народ наш белорусский, и хаты в зелени садов, золочаные збожжам нивы. Дзяўчаты, ці даводзіцца вам у жыцці спяваць? Доводится. Даводзіцца. Гэтую песню праспяваеце ці проста працягнеце радок? Просто протягнем радок. Калі ласка. Шум наших гаяў і лясоў. І гэта правільны адказ. Малайчына. Апладысменты. Песня «Люблю мой край» старонку гэту. Музыку напісаў Адам Русак, а словы Канстанцыі Буйло. Выконвае фольк-група «Неруш». Наступнае заданне паэтычнае. Спачатку для каманды «Поспех». На купалле там птушка садзіцца пяе, у Піліпаўку воўк немавые. Сонца днём распускае там косы свае, ночкай дзяўчаты усміхаюцца, а гэта значыць адказ у іх ёсць. Паспрабую Анастасія адказаць. Настачка, калі ласка. Сонца днём распускае там косы свае, ночкай зоры глядзяць залатыя. Гэта правільны адказ. Малайчына, залічана, 3 балы вашы. Паэма «Курган». Дзяўчаты, наступнае заданне таксама вам трэба назваць аўтара. Ці ёсць у вас варыянты? Александра, хто адкажа? Адкажу я, і мы лічым, што гэта Янка Купала. Гэта сапраўды Янка Купала. Гэта правільны адказ. Малайчына, падтрымайце Александру. І апошняе паэтычнае заданне для каманды «Перамога». О, край родны, край прыгожы, мілы кут маіх дзядоў, што мілей у свеце Божым. Анастасія, час выйшаў і трэба адказваць. Хто гэта зробіць? Діяна. Діяначка, калі ласка. О, край родны, край прыгожы, мілы кут маіх дзядоў, што мілей у свеце Божым гэтых светлых берагоў. Гэта правільны адказ. Вы маеце рацыю. Дзякуй вам, Діяна. Гучаў урывак з паэмы «Сымон Музыка». Хто яе напісаў, вам трэба адказаць.
Анастасія, варыянты ёсць? Да, адкажа Ганна. Ганна, калі ласка. Мы лічым, што гэта Якуб Колас. Гэта сапраўды так. Вы маеце рацыю, малайчына. Тэлегульня завяршаецца. Сёння першай стала каманда «Перамога». У дзяўчат 38 балаў. Віншуем! Цудоўная каманда «Поспех» атрымала 27 балаў. І гэта вельмі добра. Хай у вас, шаноўныя удзельніцы, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.